Прывітанне, шаноўныя сябры. Я Александр Чахоўскі, музычны і тэатральны прадзюсар. І я вельмі рады прыняць удзел у добрай ініцыятыве у праекце 100 казак. І я прачытаю вам беларускую народную казку «Рыжы і лысы». Вось такога вінтажнага зборніка беларускіх народных казак «Людзей слухай, а свой розум май». Дарэчы, гэтую кнігу падаравала мне моя бабуля, калі я быў зусім маленькі. Рыжы і лысы. Сабраўся адзін хлопец ехаць у горад па сваіх справах. Бацька кажа яму: «Толькі асцерагайся, сынок, рыжых і лысых». Чаму? Бо рыжыя надта хітрыя, а лысыя надта разумныя. Пасмяяўся сын з бацькавай навукі і паехаў. Трапілася па дарозе карчма. Зайшоў сын у карчму і папрасіў абед. Рыжы карчмар падаў яму міску капусты. Есць хлопец капусту ды пахвальвае: «Вось смачная яда, кожная лыжка цэлага рубля каштуе». Пачуў гэта карчмар, узяў крэйду, і як толькі зачэрпне хлопец лыжку капусты, чырк пад сталом крэйдаю. Наеўся хлопец і пытаецца ў карчмара: «Ну, колькі за капусту табе плаціць?» «100 рублёў», кажа карчмар. «Па рублю за лыжку, як сам гаварыў». «Адкуль жа ты ведаеш, колькі я лыжак з'еў?» Перакуліў карчмар стол і пачаў лічыць палачкі. Налічыў роўна 100. «Вось, — падумаў сам сабе хлопец, — праўду такі бацька казаў: асцерагайся рыжых». І як не прасіў ён, забраў карчмар усе яго грошы. Паехаў хлопец назад, без грошай жа ў горадзе рабіць няма чаго. Раптам бачыць, едзе насустрач нейкі чалавек у брычцы, без шапкі, а галава лысая блішчыць на сонцы, як патэльня. Ну, думае хлопец, цяпер зусім прапаў. Рыжы грошы забраў, а гэтаму і каня бадай з возам даведзецца аддаць. Завярнуў ён з дарогі і памчаўся ў лес. «Гэта злодзей, відаць, нейкі, калі ад людзей уцякае», — падумаў лысы і кінуўся наўздагон. Дагнаў хлопца, схапіў за каўнер. «Прызнавайся, што ўкраў?» Бачыць хлопец, нічога не зробіш. І расказаў лысаму, чаму ён так яго напалохаўся. Пасмяяўся лысы і кажа: «Добра, паедзем назад, я табе грошы вярну». Прыехалі яны ў карчму, а лысы паглядзеў туды-сюды, бачыць, ляжыць на калодзе цялячая лапатка. Падышоў ён да карчмара, пастукаў яго па плячы і пытаецца: «Колькі каштуе твая лапатка?» Карчмар падумаў, што той хоча купіць цялячую лапатку, і кажа: «3 рублі». Дастаў лысы 3 рублі, заплаціў, узяў нож і загадвае карчмару: «Скідай пінжак». «Навошта?» – здзівіўся карчмар. «А то я сапсую яго, калі буду выразаць у цябе лапатку». «Што ты, чалавеча?» – заенчыў карчмар. «Хіба ж можна за 3 рублі сваю лапатку прадаць? А хіба можна 100 рублёў за міску капусты браць?» – кажа лысы. І як не выкручваўся хітры карчмар, а давялося яму вярнуць хлопцу грошы. Ды яшчэ і сваіх палавіну аддаў лысаму, каб той лапатку не выразаў. Зарадваўся хлопец і дзякуе лысаму. «Дай Бог, — кажа, — каб і ва ўсіх так галовы аблыселі, як у цябе. Тады б мне не прыйшлося нікога асцерагацца».